Шановныя слухачы, прапануем вам радыёспектакль «Судны дзень Скарыны» паводле твора Міколы Арочкі. Выканаўцы – народны артыст Беларусі Павел Дубашынскі, заслужаныя артысты рэспублікі Зоя Белахвосцік, Віктор Манаеў, Леонид Улашченко, Уладзімир Мішчанчук, Сергей Журавель, артысты Юрый Аверьянаў, Уладзімир Курган, Александр Лабуш, рэжысёр Валерия Несенко, рэдактор Уладзімир Дзюба, гукарэжысёр Людмила Латушкіна, год запісу 1990. Наш славуты гуманіст і першадрукар, дзеяч эпохі высокага адраджэння Францыск Скарына, вымушаны быў перапыніць у чэшскай Празе друкаванне кніг Бібліі ў сваім перакладзе на беларускую кніжную мову. Ён вярнуўся ў родную Беларусь, у Вільню, каб працягваць друкарскую справу. Але тут неўзабаве яго друкарскі варштат зусім замоўк. Скарына з усіх сіл імкнецца адшукаць матэрыяльную апеку, падтрымку і разуменне сярод мнagaможных таго часу. Ды ўсюды напатыкаецца, як на глухую сцяну. Вакол яго снуюцца цянёты змовы. Пачынаецца вялікая драма Скарыны, яго судны дзень, духоўная драма нашага народа. Той, хто з вас, дарагія слухачы, быў у Вільні, напэўна, бачыў старыя святаянскія муры. Калісьці, ў часы Скарыны, тут поруч знаходзіўся рыначны пляц, а каля яго віленскі магістрат, дамы купцоў і радцаў, а таксама дом Маргарыты Адвернік і камяніца Якуба Бабіча, дзе месцілася Скарынава друкарня. Перанясёмся ж думкай на гэта месца дзеі, дзе крута завязалася нялёгкая драма. Спыніўшыся каля свайго друкарскага варштата, Скарына выцірае з яго пыл. У свеце людзі в размаітых рэчах заўзята пакладаюць мысль кахання, хто ў царстве, у панаванні, хто ў багацці, у памнажэнні земляў, статкаў, скарбаў, а хто ў раскошу вопраткі, піцця, любадзеяння. Ды куды радзей у памнажэнні мудрасці і згоды, добра і ласкі. А без іх ці можа расці ўсё паспалітае добро? О, моя друкарня, першадрук Русіна, цяпельца навучання і асветы, ну, паслужы яшчэ зямлі маёй. Стань мудрой сейбіткай пісьмёнаў родных. Стань ворагам любога прыцяснення. У змроку душ распальвай другалюбства. З маіх далоняў Біблія глядзіць. О, колькі найсакрытых таямніц яна ў сваіх прыслоўях замыкае. Тут чалавечы крык, надзея, вера, да неба ўзносяць трапяткія рукі. Ну вось і я свае далоні ўзношу. Дзе ж адшукаць мне пенезяў Флоренаў? Дзе ж ты, фундатор мой? Ну вот,
Кого я бачу з Якубом Бабічем і онкова Богдана? З Московії вернувся з кірмашу, з машной купецької. Ось моя опека. А ты приглядься лепей до Богдана. Нема былой опеки. Потоптана. Ходи ближей. Иди сюда. Сюда. О, пане мой асесор, хто над тобой посмел так наглумиться? Пограбили в дорозе. Ледь живы з рук хижих вырвался. Драпежцы, здирцы. Купецкий скарб 7 вазов. Як здариться могло злупення гэта? Хто ведаў больш, як ты, Богдане, дорогі до Московії? Ці раз мінаў ты шчасліва ўсе небеспячэнствы? Якія толькі сукні, тонкі выраб і пушчаў нашых шчодрыя дары вазіў ты? Як нам быць у злой прыгодзе? Злупенне не прыгода, а сачылі. Спрадвечнае злачынства ўладароў і перамір'е не заслона. Можа, нам Біблія паможа прымірыць суседзяў крэўных. Вось наша кніга. Глянь. Угразь яна ўтаптана ў балота. Давай сюды, хоць гразь я абатру. О, Боже, як ты дапусціў насмейства! Мы праскакалі грэблю, парубежжа, вундзіды нашых вояў за грудом. Ды што там за ганец нам напярэймы? Такі хрыпасты, злы, з уцятым вухам. Прыгледзеўся я мелькам. Воблік знаны. Я сустракаў яго сярод аховы Гаштольда ваяводы. Не здалося? Дай Божа памыліцца. Вараннём пажадна наляцелі. Нямашны шкада. За нашу Біблію мне горка. З распоратых мяхоў павысыпалі свяшчэннае пісанне ў балота. Ды я не ўцямлю іншага, Богданя. Скажы, чаму святы наш кніжны скарб з Московії ты вёз не распрадаўшы? Зарана мы паткнуліся туды з такою навіной. Тавар нязвычны. Ён на мяне наклікаў злое вока духоўнікаў, наглядчыкаў ушастых ды розных віжаў цёмных у пісьмёнах. Разумнасць мае вочы ў галаве, дурнота ў цемры ходзіць. Не, я сам павінен у Московію дабрацца. І не тавар. Там разгарнуць навуку пазнання добралюбства на ўсю Русь. Не раю, слынны доктар. Па дарозе зашмат макрыны топкіх берагоў. Не захліснуцца б нам, а з мяне хопіць. Богдане, разумею твой отчай. А можа, мы узаб'ёмся на пажытак і справу з Божай помаччу адновім? Няўжо мы сёння роднаму дзіцяці прысуд смяротны чынім? Значыць, праўда? Няўжо конец? Богдане і Якубе, хіба не разам мы апланавалі раздзьмухаць вогнішча такой асветы, каб скрозь на землях русаў павіднела? Хіба не разам па шляхах купецкіх праз рызыку ішлі? Лічылі пільна свой скарб, каб толькі першадрук русінаў закласці ў вольнай празе? Мы скранулі гару раней, чым Лютар на Нямецчыне. Цяпер вы адкажыце, хіба можна будыніну надзей такіх з нячэўку здарэннем тым лупежскім пахіснуць? Мацуйся, доктар, а з мяне ўжо хопіць. Я з камяніцы не ганю друкарні, ды скарбы на зыходзе і мае. О, судный день мой, горький час злосердя. Русь, ці ты не бачыш? На паперы, на гэтым полі белым я застаўся адзін, як перст. А ведама, што ў полі адзін не воін. Дык няўжо навечна
А цих замер друкарский мой варштат. У доме отверника беда! У Маргариты потемнение, удар! Яна упала просить вас, худшей, доктор! Дом адверніка каля рыначнага пляцу. Маргарыта, як непрытомны, цяжка снуе па пакоі. Скарына таропка ўваходзіць з куфэркам у руцэ. Что за беда ступила на порог? Чему вы у черной хусте, Маргарита? Вы не чули? С решетниками, с бондарами у Вильню пришла на рынок чутка. Ах, мой Юра, неужо это тебе у глухих медведичах налово? Ну, откиньте злую шутку. Ведь и не раз адверник смело брал господара медвежьего кутка. Каб вестка черная, яна б с гонцом сюды, у дом, примчала б, не на рынок. Бывает вестка, что по рынку блудить, перегоняя быстрого гонца. Но вот что, родный, я тебе пустила на тыя ловы. Каб Латвею лашчить потеху королевы Боны. Королевы Боны? Тут ловы незвычайные. Иначе адвернік радца ці згадзіўся б сам быць на загонах тых галоўным лоўчым. Здабыць гаспадара таго кутка патрэбна не з рагаціны, не з дзіды, паслаць ля каралеўскіх ног не шкуру, а ўзяць яго загнанага жыўцом хароміну мядзведзя. Что? Им той медведь. Звяругу гэтага з дубовай клеці зноў выпусцяць ля Віслы, намазоўшы для каралеўскіх гучнатрубных ловаў. Чаму? Я на порог не легла гэты. А вы былі на вежы звездара? Сачыў я зоры доўга, а паўночы спрыяюць зоры. Праўда, я ўглядаўся, пытаючыся ў неба пра далейшы лёс нашай друкарні, калі б я... Пра майго Юру запытайце ў зорах. Вы так яго кахаеце. Крый Божа, якой бяды. Ой, Юра мой муж. Яго вядуць пад рукі лоўчыя, твар спалатнелы. Юра! Все, я дома. Да огонь той буры, иди за мной с калматой пущи, прочь. Ты только не пужайся, Маргарита. Коли идешь на ловы, на медведя, рыхтуй постель. Воды! Водою, Маргарита, окропи повязки закорелые. Вот так. Я сам сниму их, а сюды на раны гаючасць лекаў гэтых покладу. Ратуйте, доктор, батьку для дзяцей. Прырода лечыць тое, што не вечыць. Ух, як займаецца ад чорных кіпцяў огонь, Антон. Асклепій, доктор мой. Юра, Не трэба. Огонь той буры ты уже не потушишь. Ділоўчая моя, дзе Хвеська, Петрик, там засталіся на лаўжах яловых, і я ля вас прылягу. Але не, мне трэба асачыць цябе, васпане. Мяне косою лапаю пагладзіш за ўсю мілосць маю і здраду, так, за здраду. Я ў тваіх гарачых зрэнках разгледзеў злы дакор, пагарду, лютасць. За што цябе я мерыўся прадаць? Асілка нашых векавечных пушчаў, жыўцом, як вязня, у дубовай клетцы.
Цябе я справіўся багрэць ашчэпам, калі ты да мяне лез у абдымкі. Цябе б я на рагаціну ўспёр. Але твой зрок упіўся, як свярдзёлак. І нешта ўнутры ва мне глыбока, як прадзіравіў. Сам табе я ў лапы яшчэ шпурнуў. Адчайна абхапіўся, як з хмельным сябрам на расстанні. Ты не кажы пра ростань. Нас чакаюць і пушчы, і сябры, чакаюць кнігі. Друкарні нашай трэба твая ўдатнасць. Пасля здарэння Зонкавым адзін застаўся ты, моя падмога. Спрабуйце без мяне, дзіцятка роднае. Глядзі, не крыўдзь, Францішак, і не дай яе ў крыўду. Маргарыту, голубіцу. Францішак Скарына ў адчаі. Ён страціў сяброў, фундатару сваёй друкарскай справы. Роспач вядзе яго за віленскае прадмесце. Скарына ўзбіраецца па круцізне панарскай грады. Унізе бурлівая плынь Віллі. Калі душу пакутна разрывае памрока безвыходнасці, чаму ж мяне сюды так цягне? На граду крутых панар, на урвішча, дзе грозна, каля падножжа плынь клякоча стогне, заціснутая ложам камяністым. Няўжо спакусна д'ябальская сіла так падбівае во гэта ложа абрынуць строма свой жывот? А можа, было б лепей водамі Віллі адплыць у Стікс, уцёкшы ад злабівых і душ, і цёмных змоваў, што наўкол снуюць цянёты. О, Ян Гус, настаўнік мой, няўжо ты мне прымроіўся? З'явіўся у гэты роспачны мой час. Глядзіш сурова. Чаму ты за руку мяне трымаеш? Каб я на круцізне не аступіўся. Ад урвішча ты трохі адыдзіся. Глядзі, дае навуку нам Вілля. Сваёю упартасцю, даўгацярпеннем прарэзала яна граду панар, прарвалася на волю. Так і праўда. Ды ў праўдзе на шляху града завал інакшае. Іх чыніць не прырода, людзі. Іх чыняць мнagaможныя, а люд ад праўды ў вечным адлучэнні. Дзе ж корань злапрычыннасці? У нас, у боязі бязмоўных жывацін. Ці навучыліся любіць мы праўду вышэй саміх сябе, вышэй сваіх пасад і тытулаў, свайго пажытку, прытворнага сяброўства, славы. Мы з прыроджаным чуццём сумлення, праўды не хочам дзеля іх рызыкаваць. Хто ж больш рызыкаваў, як ты, наш Яне? А ці вялікі скрутак тых ахвяр? Як горка я ў твае сляды ўглядаўся на бруку пражскім. А ці ведаў ты, што пропаведь сваю, што словы праўды, якімі ты ў капліцы Віфлеемскай люд тысячны ўздымаў і вёў, ці ведаў, што ўсё гэта аплоціш ты жыццём? Купец, што золата за пазухай нясе, хіба не рызыкуе галавой? А золата праўдзівых слоў не так. За іх жыццём сваім спакон плацілі. Дзіўлюся, Яне.
кволы со здоровьем и по-жаноцку мягкий. Як ты мог себе вось так до подзвігу подрушить? Подрушила мяне святая праўда. Яна поднесла выбор, сябра паліць, што хіліць да адступніцтва ці праўда. Я выбраў праўду. Пыталася в узілішча, куды я ў ланцугах быў кінуты, разбіты пакутнай немаччу. Дык што ж, нарэшце, вяртанне да даброт жыцця ці праўда? Я выбраў праўду. Разам з папяленнем я плакаў, разам з палічам маліўся за ўсіх, хто адступіўся, выракся. Як цябе я разумею. Гора, калі сябры адступяцца ад справы, калі няма ёй болей падтрымання на землях родных. У дамах магнатаў ты зведаў бездань жаху, ды на шчасце у люду паспалітага свайго ты ўсё ж знайшоў апірышча. Знайшоў. Цябе ля табору ў козім гродзе хавалі б 100 год. О, каб мне заступніцтва такое ў Белай Русі. Заступніцтва яшчэ здабудзеш ты. Святлом праменным кніг, зярнятамі асветы. Цябе твой край пачуе. Хіба можна, каб людзі адраджэння так бязглузда мірыліся з лупешствам земляў, душ, прымалі ўсю хлусню і ўжо прарокаў, і ўжо свято, што моляцца не Богу, мамоне, толстым кашальком карысці, з бядноты выціскаюць дзесяціну. Пісанне кажа, хто адыме хлеб, здабыты ў поце твару, вінаваты, як і забойца бліжняга свайго. Хто ў гноішча грахоўнасці паграз, вікары ці сам біскуп, нават папа, антыхрыст у сутане. Ён зладзейца. Антыхрыстаў хапае для пагроз. Для табору таго, дзе ты хаваўся, даўно трухнеюць косці і мячы крыжовых ператрушчаных паходаў. Твоя святая мэта, моя мэта. Народ свой освятить у родным слове, разворушить ягоны розум, дух. Адхіснуўшыся ад роспачы, Францішак Скарына жыццялюбна і упарта спрабуе адрадзіць у Вільні кнігадрукаванне. Выдарылася прасветлена. Скарына перабраўся ў дом Маргарыты, якая пасля году жалобы па мужу даверыла сваё сэрца і назапашаныя скарбы Францішку. Аднак дарогу яго друкарскай справе перайшла змова мнагаможных на чале з віленскім ваяводам. На дом Маргарыты абрынуліся суды, распачатыя яе родзічамі, знарожыстыя валакіты, пагрозы канфіскату маёмасці. Да ўсяго загадкава загінуў родны брат Іван, купец, які ўжо рыхтаваў сродкі для скарынавай друкарні. Скарына сочыць зоры з пляцоўкі дома Маргарыты, выглядае прасветлену тых надзей, што зноў густа зацягваліся хмарамі. Стынню дыхае неба восені 1529 года. Злазячы па лесвіцы з зорнай пляцоўкі, Скарына прыпыняецца. Чаму сярод сузор'яў задыяку, сярод прадоннай цвердзі ў сяйве, я не знайшоў Феміды, ні яе праўдзіва суднай дзікі, ні слядоў, ні знаку. Пакінутыя вагі без прыгляду, шугаюць іх стыхіі, віры, метэарыты, зорныя вятры і змовы чорныя багоў і звады.
Судовый день. Куды ж хиснется чаша? Франтишек, Тебе я побудил неосторожно. не ты, а клопот наш лихі судовы. Трымаю в бездані давно наш дом. Калі ўжо тыя скончацца суды ды перасуды. Дзе, скажы, прычына, што гэты родны мой матулін дом судовай калатнечай аблажылі? Туже я вузел бед. Сам б'юся у здагадках. Памёр адвернік. Счезла твоя маці. А тут, нібы пярун на галаву, смерць брата любага купца Івана. Як назнарок з усіх бакоў суды ўшчаліся. То за гэты дом, то за дзяльбу маёмасці, грызенне. Гатуюць пакасць, чую, крэдыторы Івана. Што за атачэнне лёсу ці змовы? Скрозь атручана паветра, няма чым дыхаць. Ты штось хаваеш. Ты ўсё адводзіш боль маіх грудзей. Ды ім судзілішчам канца не будзе. О, каб не гэта смерць гвалтоўная Івана, я ўклаў бы памнажэнне тваіх скарбаў у сваю справу. Гэты матчын дом, ён мог бы стаць прытулкам для друкарні. Друкарню матчын дом? Ох, не, Франтишек, ці не з яе ідуць на нас напасці, судовыя ўсе злыбеды і валакіты. Я думала, што будзе для дзяцей ашчаджаны той грош, што ты намовіў на копы множыць, а ты, бач, куды? Ты на сваю друкарню. Ой, Франтишек, малю цябе, прадай яе. Ну як пакіну я дзіця сваё, друкарню? Яна жыццё маё, мой лёс, працяг у долю люду паспалітага. Я ў гэты дзень судовы патрабую. Хіба твоё дзіця жывое? Збудзь. Падумай лепш пра нас, яшчэ жывых. Да нас сам біскуп Віленскі. Сустрэнь жа. О, ваша еміненцыя, прадвесне, што разам з вами ступіць на парог у гэты дом нарэшце дабрадзейства. Лаудетур Иисус Христос. Спокой под вашим дахом у руках не только пана Иисуса. Каго ж? Господара самого. Так. Да дива, вы вучите разумности других, а час и до себе примерить мудрость. Я ваших заходаў добропомысных не ўцямлю штось. Вы ж сакратар и хатні лекар мой. Ці мне не ведаць, як сэнс глыбокі ловіце з паўслова. А сёння ж гаспадарскі суд. І спее апошні ваш судовы вырак. Обвостраны ваш розум, нібы дзіда. Вы, значыць, дапускаеце, вялебны, што гэты дом, дзе я знайшоў прытулак, на шалях гаспадарскага суда узважваць сёння будзе не Феміда, не ваша справядлівасць. Хто ж тады? Ну. Вы не такі наіўны, доктор, кіньце. Няўжо вы за судовай цяганінай не чуеце руку вышэй? Гаштольда? Я толькі ад яго, ад ваяводы. Спагадна заклапочаны ён лёсам друкарні вашай. Дзе вы ёй, край Божа, прытулак знойдзеце, калі бургомістр папросіць з камяніцы? Калі дом, што ляжа зноў на чашу перасуду, хіснецца ў бок пажаднай радні? А чаго ж ён так клапоціцца, вельможна? Клапоціцца статут літоўскі. Яго цяпер завуць статут Гаштольда. Статут Гаштольда? Ну і цуд. Усюды спяшаецеся вы сваё імя наклеіць. Ды час імёны тыя
отскрабе? Есть клопот больше у нас. Друкарню латинскую свою чакае Вільня. Нам трэба выкладач і слынны майстра. Я вас прапанаваў. Перед судом вы зайшлі сюды, велебны. Ёсць навіна важней. Яна з ганцом, а поўначы прымчалася ў мой дом. Святкуе Вільня слынную урачыстасць вялікай каранацыі. Зірніце, зірніце, як з Гедымінавай гары шыкоўна вялікакняскі замак выглядае гаспадара і бону. У карэце на белым нібы снег васьмерыку яны вязуць малога Жыгімонта, каб у катедры ў Вільні асвяціць на стол Літвы вялікай. Спачуваю. Каму? Я спачуваю вам, велебны. О. Ці лёгка будзе першынцу глядзець вам, сыну караля, хоць ваша права, на жаль, і скасавала пазашлюбнасць. Не лашыць свет людзей з няправым ложам. Ды я даўно махнуў на першародства. Я дзякуй і за біскупства скажу. Вы ж скора не князёў літоўскіх. Для годнасці хіба таго замала? Для годнасці патрэбен цвёрды грунт. Хіба вы не шукаеце яго ў мецэнаце? Добра, думайце, Францыск. Вы чуеце? То судны дзень мой кліча. Высокому гаспадарскаму суду належала вырашыць, жыць Францыску Скарыні ў доме Маргарыты ці разам з усёй сям'ёй апынуцца на бруку. Зазірнём у віленскі магістрат, дзе зачытваецца канчатковы прысуд вырак. Вунь за сталом у ролі найпаўнамоцных суддзяў гаспадарскага суда князі Канстантін Астрожскі, Юрый Радзівіл, віленскі біскуп Ян, кіеўскі біскуп Мікола, паны вялікага княства літоўскага. За супрацьлеглымі сталамі Скарына і родзічы Маргарыты. Вырак зачытвае князь Астрожскі. І тым самым домам у месце віленскім, які ляжыць на рынку, не хацелі паступіцца родзічы Маргарыты. Тады доктар Францішка Скарына мовіў і паклаў перад намі выпіс з кнігі права гайнага пад пячаццю места нашага віленскага. Услухаўшы таго выпісу, прысудзілі той жа дом і ўсё іншае іменне жане доктара Францішка Скарыны Маргарыце і дзецям яе дзяржаць і ўжываць спакойне на вечныя часы. А таму Марціну і іх нашчадкам казалі ў том вечнае маўчанне мець. І на гэтым даем Францішку і яго жане Маргарыце наш ліст з пячаццю. Я дзякую вялебным і вельможным за ваш праўдзівы, дабратлівы вырак. Ён годны гаспадарскага суда. Для хворай Маргарыты будзе ён гаючым. Даруйце мне вас, пане. Дык дар за дар. Помніце пра нашу ўмову? Да пабачэння хуткага. Чакаю вас у катедры. Нам пора. Вельможныя князі, імёны вашы слывуць у свеце, Радзівіл, Астрожскі, але ці чулі вы адчайны голас яшчэ адной турбацыі? Якой? Турбацыі маёй і ўсёй айчыны. Прыйдзецца уважыць доктара. Кажыце. Калісьці святы Еліязар Єрусалімскі паслаў да Пталамея 70 настаўнікаў, умелых дасканала ў філасофіі, в пісанні, ў мовах, каб выкласці сэнс Божага закону з яўрэйскага на грэчаскі. Цяпер выходзім мы да выкладу пісання на мовы родныя па аднаму. Пора і нашым землям адрадзіцца у мове, у асвеце, у пісьменствах родных. Ды гора! Натыкаюся я ўсюды на глухату сцяны
неразумення. Вялікая Літва да чужаземцаў купечымі рукамі сыравіну, пушніну, скуры, воск кідае шчодра, а цёмную душу, а свае вочы ніяк не можа праясніць асветай. Калі збірае грошы, то для воінаў мячом скрабе скарбонкі. Хмельны келіх у пышнай шляхты правіць балявання. Ёй спраў няма да нейкай там друкарні, што як жабрачка просіць падаяння, ахвяравання хоць на грош апекі. О, мнагаможныя князі, маршалкі, няўжо вас не абудзіць адраджэнне? Вы, доктор, прыклад узялі высокі святога Ераніма. Сказано ж, кому от Бога много дадзена? Жартуе князь Астрожскі. Мне много дадзена і гэтак мала. Не патрабуюць моцы уцвярджэння ні грэчаская мова, ні лаціна, з часоў элінскіх боскія то мовы. А нам беларусінская паслана не Богом. Біблію чакае паспалітасць. Чаму ж у нашым княстве мнагаможным маю друкарню атачыла злоба? Стаў вашым дом. Для друку ёсць прытулак. Схіляюся на ваше дабрачынства, але мне горка, слухаючы вас, у згадках пеклавацца. Дык няўжо не ў час я нарадзіўся? Мо зарана? Але чаму на 100 год назад было не рана нарадзіцца гусу? У празе чэшскай ён мне даў наказ: шукай апоры ў землях родных, так, як ён яе знаходзіў сярод люду шляхецтва мнагаможнага. Але той шлях страшэнна небяспечны. Ды раскатурханы да праўдадзейства глыбокі розум краю не задрэмля. Ён нібы шчыт асветы. Я нядаўна на свае вочы бачыў гэты шчыт. За ім, нібы за пазухаю Бога, жыве, ваюе з Рымам Лютер. Чулі пра еретычнасць тэзісаў, прыбітых так дзёрзка да касцёла ў Віттенберзе? Чаму ж той еретык непераможны? Ці ведаеце, хто яго прыкрыў ад папскіх бул, кастроў? Князі, курфюрсты. Адзін саксонскі Фрыдрых чаго варты, яго вы ведаеце. Не веру. Не ведаеце існасці зямлі радзіннай, што так прагне адраджэння. Ну, зарана задзіраеце вы тут наш грунт уздзірванелы. На каменні нарог бы не скрышыўся. Эпікур калісьці нявесела пасміхнуўся, шчаслівы той, каму ўдалося лепш прыстасавацца. Сягоння ж хто сумеў з прыбыткам гандляваць сабой і краем, як скурамі быдлячымі? На нас ніхто ад роду не кідаў такіх наводаў. Я не пра вас, вельможныя, даруйце, але пачаўшы з Чэхіі, ідзе жываначальна і няўхільна здань вялікай рэфармацыі. Яна распачала няспыннае адпрэнне адметніцтву, душалупешству, злу. Набраліся, гляжу вы ў падарожжах, ідэй паветраў розных, як ваўчкоў, што чэпяцца за вопратку. Ці трэба яны на землях нашых? Не ваўчкі. Ідзе па свеце рушанне. А вы, пакрыты славою вялікай бітвы пад Оршай, княжа гетман, вы глядзіце, каб не прайграць на гэты раз літоўскай Русі бітвы куды большай. Ну, да пабачэння. Да пабачэння. Трэба нам ісці. Я зноў пакінуты, як перст адзін, незразуметы краю владарамі. Ну што ім каштавала б чуць падвысіць дзяржаўнасць разумення, узяць пад крылле сваёй магутнасці маю друкарню, лёс кнігадруку, будучыню краю. Я не кажу пра горкі ўласны лёс. Ці справа моя выйграна ў суде? Судовы дзень. Няўжо ты станеш судным?
Прадчуванне суднага дня спраўдзілася. Ён прыйшоў гэты дзень змрочны і няўмольны. Сталася неверагоднае. Францішка Скарыну арыштоўваюць і без суда, як бадзягу кідаюць у турму ў Познані за даўгі свайго брата, купца Івана, які нядаўна памёр. Чаго тут больш у гэтай турэмнай расправе беспадстаўных прэтэнзій і ўдзеяў крэдытораў, што ўступілі ў загадкавую змову, ці загадзя распрацаваны ў верхніх колах акрутнай наўмыснасці? Нанесены ўдар быў для Скарыны асабліва балючы і цяжкі, таму што якраз перад гэтым, замардаваная судамі, памерла яго каханая Маргарыта, маці асірочаных дзяцей, якія адны, без бацькавага прыгляду, засталіся ў Вільні. Духоўная драма павеяла трагізмам лёсу. Познань, прадвесне 1534 года. У турэмныя краты зазірае набраклая вясновая галінка з дрыготкім промнім зайкам. Скарына ў пакутным роздуме узіраецца ў закратаванае акно. Дзе воля, а дзе крата ў нашым лёсе? За духам чалавечым сусвет пыл ліхаімства, нібы хвост каметы імкне, не адсечаеш. Все звелось. Зямлю, нібы з астральнай прорвы чорнай штось немаччу навіслай прыгняло. О, жалар цёмнасцю! Табе назло свет новы паўстае з крупінак зорных. Хай зорацца яны ў нас праз вякі, каб злобства не вяло наш род на страту. О, як я зненавідзеў тую крату, якой улоўлен цяжка дух людскі. Гэй, адчыніце! Гэй! Гэй, адчыніце! Я патрабую выкліку бурмістра Познані! Прыйшоў мой непамысна горкі час. Я в гэту клець в узілішча загнаны, як той мядзвед літоўскі. Для пацехі, для дзікага насмейства розных лоўчых. Як цяжка ў цемры розуму. Гняце памрока роспучы. Ды адчыніце ж! Вы кликали меня? Я кликал вас, бурмистра Познаньские рады, пана Скаргардыяна. Вельми шкадую, что за стенами нашего увязнения давно томится слынный доктор вольных и лекарских наук Франциск Скарын. Але не облегку я принес вам, шановный доктор, а паўторный загад нашего найсветлого короля Жигемонта Старого. Я, Жигемонт, з ласки боской король польский, великий князь литовский, русский, прусский, мазовецкий, доручаю шановному бурмистру и радцам Познані здейснить до конца належную справедливость до Франциска Скарыны, як до человека беглого и немаёмаснага, и не вызволять его за строгу, датуль покуль над ім у вас на месцы не звершится правосуддзе, и покуль не выплатить ён крэдыторам их законные грошовые претензии. И инакш не робите по обовязку вашему и милости нашей. Я верить не хочу своим ушам. Что за насмейство глумное, як брыдка, да дурноты марнатраўна придумать апрача судоў за дом яшчэ под ноги яму даўгавую. И с выглядом сур'ёзным так подлыжно спустить, як выжлаў хижих крэдытораў, ды крэдытораў не моих, а брата, купца Ивана, память ему светлая. Тут важный им подлог, каб натравить тузоў финансовых Варшавы. Рвите загнанага ў адхланне гэта, пейте яго доўгацярпення, кроў. Няхай
у яме тут доводит свою правость. Нехай свои русинские письмены записывая на плесни этих стен. Спачуваю. Але намаганні крэдытораў набылі цяпер моц высокага каралеўскага указа, паўторнага двойчы. Досконалы у познании юрисдикции вы, пан Скаргардыян, ободвух прав доктор. Хіба вы не ведаете, что ровно 100 годов тому Великое княство Литовское записало у особный артикул наступное. Король и великий князь урочисто обещают никого не карать и не саджать у тюрьму по тайному доносу, а только по суду, проведенному по звычаю земли. Чому насуперак урочистому обещанию и закону чинится такая злосердная неправость? Я прошу записать у книгу актов мой громадянский протест. Скарына, дядька родный, вы в скляпенні. Романе, мой братанич, сын купца Ивана. О, як ты вырос по столе, мой кревник. Пан Скаргардыян, чому ж мене до дядьки не пускають? Я ж по справе. За батькові долги хіба не я отказчик? Не вы одлуплюся. Ніхто з вельможевы чуть не хоче, що настав давно узрост мой юридично правомоцний. Тож я прийняв усю майомость батьки, а не Франциск Скарына. Гэта я, майомостный и моцный для разлику. И только сам я мушу поквитаться за батьковые долги. Неужо не ясно? Дык, коли ласка, спаганяйте все долги свои з мяне. Чему никто не хочет слухать, быццам нехта в уши позаливал вам воском? Мой братанич, за дядьку бьешься, лезешь на рожон. Не рви себе. О, пан Скаргардыян, те я не вам носил у суд Познанский за дядьку родного залог. Залог? Залог. Во гэта ход, Романе, гэта ход. С крыві скарынаў наших. Вось расце насильству хціваму ад прэння. Твой залог б'е ў гэту крату, на ўсю Русь грукоча. Ды як жа ўцяміць мне, што я заложник. Заложник. Чуеце, у родным краі. Братаніч выкуп за мяне прынёс. Хоть я прынёс, да і дзіўная завора. Залогу крэдытора не бяруць. Як гэта не бяруць? Ах, зразумела. Ганіцелі мае, вам вельмі трэба, каб я тут заставаўся гніць даўжэй. Адпрэнне ж вам, залог аддай праз суд. Праз суд ніхто не хоча. Во, злодейцы. Вас трэба прымушаць яшчэ судом браць выкуп за заложніка. Для вас няхай бы лепш я ў яме задыхнуўся. Настойваюць пры сведках з двух бакоў. Залог ацэніць суд і паўнамоцна уручыць ім парадкам прымусовым. І толькі суд. А тыя збоку сведкі. Хітрушчы ход. Ён пахне валакітай і гэтай кратай, каб зламаць мой дух. Шаноўны пан Скаргардыян, ад вас я патрабую толькі правасуддзя. Я вымушаны растлумачыць вам, доктар, што наш суд зусім не супраць вызначыць у законным парадку меру залогу. Але нашы захады разбіваюцца на нежаданне і незразумелую валакіту варшаўскіх крэдытораў. Я зачытаю вам з кнігі актаў вось гэты запіс, зроблены ў мінулую суботу. Бурмістр Познанскі выклікаў празвознага ў суд іўдзея Масея з Варшавы. З'явіўшыся па гэтым выкліку ў Познанскую раду, іўдзей сам прыйшоў да пана бурмістра і спаслаўся на суботняе свята, у час якога яму няможна нічога рабіць або распачынаць. І паколькі заўтрашні дзень нядзеля, то іўдзей папрасіў, каб тэрмін, вызначаны для выкліку, быў перанесены на панядзелак, заяўляючы, што ён займаецца справамі ў гэты тэрмін.
Ці прыходзіў варшаўскі крэдытор у панядзелак, як абяцаў? Не. Вы пасылалі да яго яшчэ раз свайго вознага? Можа, іўдзей захварэў? Наш возны нідзе не можа яго адшукаць. Хіба ўсё гэта не дае вам падставы заявіць, што крэдытор Маісей, які асабіста і законным парадкам быў выкліканы ў суд, аказаўся хлуслівым з першага дня ўчынення цяжбы па сёння? Хіба не бачна, што ён паводзіць сябе такім чынам, каб зацягнуць чым надалей судовую валакіту? Што ж у выніку вы дарадзіце мне сядзець у даўгавой яме і на працягу многіх гадоў выглядаць праз крату з'яўленне ў суд крэдытора? Будем спадзявацца на міласпагаду яго светласці караля. Бывайце, доктар. Дакуль вам пеклавацца? Дзейства трэба. За краты дідай ці праткнеш драпежцу. А я ўжо не магу трываць іх кіпці, глядзець на ваш закратны паядынак са здзекам змовы. Я павінен сам дайсці да Жыгімонта, як даходзяць яны з намовай. Да ім лягчэй. У іх кароль і сам бярэ пазыкі. Шкада мне сіл тваіх. Не адвяду на мертвой адкалдобістай дарогі. Каб хоць з сабою вёз ты нейкі ліст ад слынныя персоны. Пачакай. Скіруй, Рамане, ты ў Пултуск, на Нару. Там слынны сябра мой, Мікола з Гусава. Я з ім дзяліў па-брацку хлеб вандровак, прыгод і бед. Вялікі гуманіст, філосаф не толькі пакутна ўзрушыўся асабістым трагізмам становішча. Ён роздумна абдымаў вачыма і сэрцам нялёгкія шляхі роднай зямлі, тагачасныя і будучыя. Выспявала ў народных гушчах спакваля нацыянальнае самапазнанне бацькаўшчыны. У гэты роздум, у начныя размовы, прыходзіць Мікола з Гусава, да якога ў Пултуск ён паслаў з турмы свайго пляменніка братаніча Рамана. Гусоўскі, знакаміты аўтар песні пра зубра, у той час хварэў на паралюш ног і наўрад ці мог рэальна наведаць у турме Скарыну. Але ў яго трывожны роздум ён бясспрэчна заходзіў. Давайте перанесемся ў сцэну іх начной размовы. Гусоўскі, сябра мой, я да цябе з Пултуска наказ прынёс братаніч твой, Раман. От д'яблы, за ваш дзікі глум і зман, хай вечна вам і ў пекле будзе пуста. Даруй, што патрывожыў праз Рамана цябе пад Наравам. Гляджу, твае ступаюць ногі цяжка, неслухмяна. Давай зірну, ці не паралюш б'е? Прыпластаваны год я да пасцелі, ды закарцела так абняць цябе. Маю душу ў турме нібы скрабе сакратаўскі наказ. Пазнай сябе, каб вечна не хварэлі дух і цела.
Сябе мы не пазналі. Вось паралюш, уелася чужына ў маю косць. Ты ж на сабе адчуў, як хіжасць, злосць, тут наша праўдадзейства топчуць, раняць. Ты, як і я, у біскупаў апецы, на службе нашым музы, зёлкі, дух, у бок адступіш, ёсць аброці лейцы, ёсць пад крысом фанатыкаў абух. О, каб сягоння хоць глыток адзіны, адтуль зрадзімы, з пушчы і гаёў, дзе сэрца працінаў мне рыб зубрыны, дзе рагачы вялі мяне гайнёй, дзе я, учапіўшыся, каню ў грыву кідаўся ў стромы нёмна Дняпра. Сын палясоўшчыка, я з тых мыслівых, якія ў жылах чуюць кроў зубра. Ні сэрца, тупаціць зубрыны статак, то замірае раптам, як світанак, дзе распачаў свой баль глушцовы ток. Мне б з тых крыніц, ты чуеш, наастанак, хоць адзін малюсенькі глыток я б акрыяў. Скажы, але чаму ж мы толькі ў немачы або з-за краты шчымліва б'емся ў дзверы роднай хаты? Апомнімся. Бо тут чужына душ. Чужына душ. Ось, брацце, сэнс цяжкі. Мне ад яго ж непамысна штосьці. Ды на радзіме любай з маленкосці свае хіба не ходзяць чужакі? Што мне казаць? Я для сваіх куткоў стаў чужаком сваім між чужакоў. Зайчыны па сваёй ахвоце гнаны, не дамалю я ўжо сваіх грахоў. Хоць сняцца мне і пушчы, і паляны, мне немач мой паралюш, як ад плата. Ты не вярэцца, хіба што грахі. Была чужына нам, як альма-матэр, вастрыла розум, каб затым да хаты вярнуць нас на вышэйшыя кругі. Ды ці вярнуўся я? Я ж на чужыне. Твоя паэма, песня пра зубра, тебе душой вернула да айчыны. Над ёй твоя паэма, як зара. Ты уже даўно вярнуўся ў родны кут. Ды родныя пісьмёны я ў свой люд ці нёс вось так, як ты, для белай Русі. Змяніў я спеў пушчанскі на лаціну. Ды не сышоў ты з родных пуцявін. Ты ў песні пра зубра беларусін, і ўдзячны родны край табе, як сыну. Чужына, браце, нас студыявала не так сабе. Пора пазнаць сябе. Твоё самапазнанне праспявала на гуслях свету цэламу ў журбе. Твой вобраз белай Русі з-пад заслоны прыўзняў, як дзіва у вобліку зубра. Гуртуюцца ў народ адзін плямёны з адзнакай першароднасці добра. Твой спеў вячысты і Бога натхнёны. Сабраў ты вобраз краю па крупіцах, у звычаёвым праве, у быліцах, павер'ях, прымхах, ад дзядоў паган. То ж гэта наша людства крывічан, нашчадкаў і зубра, і мілавіцы. Зубра точаць, верхнікі, лаўцы і тнуць з бакоў галоднай хіжай псярняй. Ён сваім хівам грознай і ўладарнай, як страсяне, ляцяць ва ўсе канцы. Кажы ўжо да канца. Загнаны ў пастку, ён скача на завалкі і брусы, зваротны шлях адцяты ў лясы. Лаўцы па стронкі цягнуць нібы ласку, аркан на шыю, галаву да ног, вужышчамі і путамі стрыножаць. Лаўкач нахабна ўсядзе паміж рог. За колца ў пысе цягнуць і рагочуць, а потым распярэсцяць у мішень для пробы спрыту збройнага рыштунку. Са стрэламі ў баках ён паратунку не просіць. Гасне ў зрэнках дзень. Пасвежаваўшы волата на скуры разлягуцца, учыняць шумны баль.
За гэтай прытчай бачу я, на жаль, не баль яны спраўляюць, а хаўтуры. З братазабойчай хіжасці зусобіц няўжо ўладарнасць выйграе сусед? Арканяць крайні цямячы, што робяць, з расколіны зжахнецца яшчэ свет. Ты ў песні пра зубра нам даў пазнанне гісторыі. Яна, як цёмны бор, дзе на падпал пакінуты касцёр падчас ліхіў узаемапалявання. Урокі ёсць, але ці ёсць узор? Я вітаўтам уражаны, зубром. Ён орды супыніў, ён выцяў здрады. Ён, праўда, не плаціў за зло дабром, плаціў за зло ён ворагу Грунвальдам. Ён князь вялікіх ратных сіл. Ды ўсё ж, ці гэта падсякала зброд і хіжасць? Ні муштра, ні харугві, ні грош. Дзяржаве моц дае вера, цярпімасць. Ці гэта трохі цяміць той разумнік, што падсякае іншым карані? Разваляцца імперыі хлусні, іх не ўратуе хітразмоўнасць уній. Расце наш недавер гаспадару. Ты мовіш сам, што зубр наш у загоне. Я прысвяціў Кармен з надзеяй Боня. Ён ліст паслаў. Я дзякую. Ды сёння ці ў яме ад таго лягчэй зубру? Францішак Скарына, змардаваны ў турме штодзённым чаканнем свайго вызвалення, хворасцю, па начах б'ецца ў роздуме, куды ж хіліцца яго цяжкая драма. Да суднага дня? Можа, абмінуць гэты дзень? Нібы яму на выручку працягваюць з-за кратаў свае рукі Альбрэхт Прускі, Лютер, віленскі воявода Гаштольд. Прэч ад мяне все прывіды і цені. Шукаю я апекі толькі годнай, а з той нягоднай, што нясе рабунак маёй душы і справе. Вы ўсе прэч! Апомніся, Францішак, памяркуй, які ж рабунак? Гэта паратунак, ты ж бацька. На каго, скажы, пакінуў ты сіротак там, у Вільні? Я вырвуся адсюль да іх, вярнуся, ды не праз ганьбу ўласную і здраду. Ты здраджваеш сіроткам нашым, дзецям. Ступаючы ў магілу, я маліла, цябе высцерагала. Мудрым будзь. Заблытацца ў цянётах злых не штука. Дакуль ты, знакаміты, дзельны, змысны, у гэтай яме будзеш тлець. Пачцівы і доўгацярплівы, ты чуеш, як стогне рэха крокаў па прыступках. Сам Бог яшчэ надзею шле табе. Я крокі тыя ведаю, начныя. Прыходзіць мой бессонны дыялог з Гаштольдам, з Лютерам, з Альбрэхтам Прускім. З'яўляецца прывідная постаць былога магістра Тэўтонскага ордэна Альбрэхта Прускага. Ну як вы дапусціліся, Францішак, каб вас ламалі гэтай бруднай краты? Ці шанаваць навучыцца карона недатыкальнасць доктара? Альбрэхту Прускаму я так скажу. Вы прапануеце ласкава мне быць вашым вернікам і збраяносцам. Пачакайце. Тут золь дрыготкая і плесня. Апраніце. Мантыя, блакітны гарнастай.
Але прыняць не. Дзякую за ласку. Вы крыўдзе на мяне? Да ці не я прыняў у Кёнігсбергу вас пачціва. Вы з бляскам жыва так дэманстравалі гаючы талент лекарства, свой дар, пазнанне таямніц жыцця, што я вас прыпісаў да кола самых блізкіх людзей свайго двара. Вам трэба маё ўмельства ці пакланенне лютэранству? Так, вызнанец я Мартина Лютера. Ды бачу я з прыемнасцю палоняць зерняты рэфармацыі і вас. А вось і Лютер, слынны наш настаўнік. Ды з вами, бачу, яшчэ другая прывідная постаць. Мой спакушальнік Лютер з Віттенбергу. Я ведаю, дзе выйсце твоё, доктор. А света маё выйсце і вера цярпення. Вера цярпення? Які міраж. Яно ў вас не прымірыць двух агнёў лаціну з праваслаўем. Трэба трэці агонь. Здагадваешся? Лютэранства? Ваш паратунак толькі ў новай веры. Цябе на службу нашу клічым. Твоё збавенне толькі ў Кёнігсбергу. Ці ў Віттенбергу. Вы самі выбірайце, дзе зручней. Мне лёгка ўлагодзіць Жыгімонта, давесці ўсю няправасць крэдытораў. За вас я іх прэтэнзіі сплачу. Вы не пярэчце, потым аддасцё са скарбаў у мяне запрацаваных. А хто мне сплоціць за цярпенне, бруд у гэтай яме, за слязу сірот? Я запрашаю ў замак свой пачціва. Я сам вас ахіну спагадай з дзяцьмі. Я выдам прывілей, якім яшчэ ніхто з купецкага карэння ніколі не валодаў. Вырашайце. Мой двор ці краты? Што за напамыснасць? Як часта ў айчыне плоцяць кратай, а на чужыне ледзь не абяцаннем зямнога раю. Патрэбен Прусіі высакагодны тлумач святых пісанняў, мудры выкладач. Калі Еўропа ў бойках рэлігійных агнём не вечыцца, крывёй сцякае, калі даўно чакаюць нашы землі сваёй, а не лацінскай веры. О, як мне патрэбна, каб загаварыла на поўны голас пруская друкарня. Няўжо я сапраўды бяздомнік нейкі, бадзяга валачашчы і бязродны, і толькі застаецца мне ярмо чужых імет ідзей? Бяздомнік вы. Над галавой няма не толькі даху, бяздомнік вы на бацькаўшчыне. Гэта, шаноўны доктар, горш. Падумайце. Праз краты прабіваецца вясновы світанак. Скарына ўглядаецца ў паружавелыя воблакі цёмна-сініх нябёс, у вачах трывога і надзея. Я прачуваю лопне нібы лёд, зламыснасць змовы. Ды чаму балесна і роспачна так сэрцу? Хмары неба выпісваюць закратыя абліччы істотаў выкапнёвых, дыназаўраў, хвастатых жывацін з галоўкай вузкай. Сярод людзей яны перавяліся. Адкрыты новы свет. Вунь крывянеюць ля ног канкістадораў землі інкаў. Вы кажаце, наш свет з паўшар'яў двух. Ён з двух цяжкіх каменняў жарнавых з насечкай грубай. Колькі паміж іх пераціраецца ахвярных лёсаў, зярнятак прыязі і другалюбства. Я зерня паміж камянёў. Я марыў пра любасць да людзей, верацярпімасць, але імперыям, царствам хіжым
чужыя землі гэтак зручнай верай, як пашчаю акулы праглынаць. Скарынуў голас з турмы нарэшце даляцеў да Кракава, да караля Жыгімонта. Да яго ўсё ж дайшоў братаніч Раман. Дайшло заступніцтва, відаць, і ад Міколы Гусоўскага, і ад іншых знакамітых людзей краю. Каралю нічога не заставалася, як паслаць у познанскую турму да Скарыны свой высокі і міласэрны прывілей. Здавалася б, дзверы ў справядлівасць нарэшце шырока расчынены. У камеры з'яўляецца бурмістр Познані Скаргардыян. О, пан Скаргардыян, з якою весткай? Хутчэй кажыце. Зважайце, слынны доктар. Гэта прамаўляе да вас высокі голас караля Жыгімонта. Вось яго грамата. Я зачытаю. Усім і кожна з прыдворных, кашталянаў, старастам, бурмістрам, войтам, радцам. Дамагліся тут ад нас апошнім часам іудзеі варшаўскія указу супраць шаноўнага Францыска Скарыны, якога яны без усялякага права называлі даўжніком, чалавекам без заняткаў, бадзягам. Але мы даведаліся ад мудрых нашых дарадцаў, людзей сумленных і знаных у каралеўстве, а таксама ад прадбачлівага юнака ў паўнамоцным узросце, сына памерлага купца Івана Скарыны Рамана, што Францыск Скарына з'яўляецца вельмі паважаным і маёмасным чалавекам, доктарам мастацтваў і лекарства, і да яго не было знойдзена ніякага правасуддзя па яго праву. Таму мы загадваем вам гэтым указам і граматай неадкладна адпусціць Францыска Скарыну на волю. Яшчэ мы хочам адарыць яго сваёй асабістай ласкай і даць яму і льготы, і прывілеі. Мы бярэм доктара Францыска Скарыну пад нашу ахову і апеку. Не смейце наогул умешвацца ў яго справы, якія б яны былі вартыя ці нязначныя, прычыняць яму якое-небудзь насілле ці арыштоўваць. Няхай ніхто з вас не адважыцца рабіць гэта пад страхам нашай цяжкай кары, адпаведна нашаму загаду і міласці нашай. Вітаю вашу зверхнасць, доктар, перамогу. Вазьміце гэту грамату. Францішак Скарына вырваўся з познанскай турмы на волю, дзякуючы высокаму каралеўскаму указу. Аднак шчодрыя прывілеі аказаліся міражнымі. Яны не расчынілі дзверы да кнігадрукавання, не адгарадзілі гуманіста-асветніка ад змовы мнагаможных, ад яго суднага дня. Заставалася адзіная надзея аднавіць друкарскую справу ў Масковіі. Ды яшчэ не пакідала спадзяванка паспытаць шчасце ў родным Полацку. Скарына рушыў у дарогу. Перанясёмся ў дом Міхала Глінскага ў Маскве. За сталом гасцёўні гаспадар дома і Францішак Скарына. Паломніцтва ў Масковію. А колькі выношваў дум я ў гэтую дарогу. Яна з цямніцы мне свяцілася, нібы крышталь у камні дарагім. Спачатку падмацунак. Ты скажы, як Русь літоўская, айчына наша, краіна год маіх лятучых, бітваў, любоў мая, мілосць. Ці доўга будзем плаціць мы за любоў цямніцамі? Такі ўжо кошт святла, яго заўсёды аплочваюць цямніцамі. Ты колькі ж адмерыў ёй жыцця? 15 тыдняў. 15 тыдняў, не 15 год. Скажы,
Цябе не зачапіў глыбока сум па дзяржаве нашай, Белай Русі. Мой даўні сум па кнігах, па свеце. Шануйце асвячэнне душ людскіх, а свой прастол знайдуць яны і самі. Хто ім дазволіць свой прастол? Карона? Спачатку непадлегласць, хай праз кроў. Дзе кроў, там крата, там чакай цямніцы. Я ў сродках неразборлівы. Паспешна я прагнуў вырваць сэрца сум балючы па той яшчэ ў крэве адабранай дзяржаўнасці. Навошта слынны Вітаўт пераманіў мой род з арды татарскай, каб далучыць да суму гэтага? Міхале, хадзіў ты ў фаварытах караля, трымаў паўгаспадарства, хіба мала? Табе цямніца плата? Плата, кажаш. Няхай то мне. Але табе за што? Вучонейшаму кніжніку. Ці бачыш, куды карона стан Літвы згінае сабе пад ногі? Соткі год насільства. Я ўжо тады дрыготка прачуваў сваю цямніцу і тваю цямніцу. Не з хмелю гавару, ты не дзівіся. Калі цябе, шукальніка асветы, сустрэў я на далёкіх берагах, ужо тады разгледзеў, во, расце пакутнік новы за зямлю сваю. Хто зразумеў цябе? Ты вечны вязень у мэт сваіх, у мар сваіх, як я. Здагадваюся, што ў тваім пакунку. Прывёз я сціплы дар літоўскай Русі. Кнігі. Шкада, цямніца зрок мой прытупіла. Да я ўжо ведаю, які твой клопат. Фанатыкам прачыстай грэцкай веры ці зразумець цябе. Ты у Васіля цяпер жа крэўны, свой, ты ў фаворы. Братанка ваша Алена падарыла Масковіі 4-го Івана. Фавор тут валасінка, хібны лёс. Тут сёння воля, заўтра увязненне ці плаха, як таму Бярсеню, што пасмеў перад царом з'явіцца з крыўдай. Язык трымай тут моцна за зубамі, калі яго ў цябе не адцялі, як жаранаму хведару. Возьми, ды павяртай па-добру, па-здарову. Жыўцом не рэжце мару маю. Мушу я пакланіцца сам государу. Быць па твайму хаценню. Паспытай. Да вялікага князя Васіля III не дайшоў Скарына. Яго клопат аб друкарскай справе государ перадаў сваім духоўным дарадчыкам мітрапаліту Даніілу, дзякам Курыцыну і Цяпляцеву. Крутая размова атрымалася ў іх з беларускім першадрукаром. Давайте зазірнём у бакавую святліцу аднаго з маскоўскіх сабораў, дзе Скарыну чакала чарговая драма. Теперь, коли солнце православия воссияло на нашей земли, пачалі з'являться до нас посланцы сатанинского воинства, розные иноки, книжники мирани и уносить усякую ересь, як ты жидовствуючие. Господь заповедал нам, слугам своим, захоўваць род чалавечы не попсаваным ад ваўкоў душапагубных. Стеражитеся ад ваўкоў, стеражитеся ад псоў, стеражитеся ад свіней, стеражитеся ад геретыкаў. Мы, слуги великого князя нашего, перадаем яго моцную волю и кажем доктору Літвіну, які асмеліўся прывесці сюды гэтыя сапсаваныя ерассю кнігі. Адрачыся ад іх, спалі сваё богоотступніцтва і богохульства. Гэта аблегчыць тут сцязю твою да духовнага ратунку. Перша ўладыка, вы ўжо далучылі мяне да тых ваўкоў душапагубных, не было гво іх толькі ў Літве, варожай вам. А там таксама ж Русь.
беларусіны прагнуць там асветы, як прагне, браце, Русь моя уся. О, не карай нас, Боже, слепотой. Я стану сам перед разумным зроком цара Василия, каб разом запалить святильник книги русской. Твои книги попсованы десницей сатанинской. Глядите, якое богохульство учинено над священным писанием. У ім адбіты портрет гэтага еретика. Сон мішча святых захотел ты, книжник и фарисей. Ага, тут скрыто явно подкопы латины, заходы Литвы. Ныне и просто уже не Рим править. Упал ён у бездань сатанинскую. Патриархи былые поддались султану, а папа антихристу. Москва уратовала поставу христианскую, приняла ее с рук Божьих и стала третьим Римом, а четвертому Риму не бывать. Утолкуйте ему, слуги Христовы. Очистим крепость Христова, у якую проник сатанинский дух. Гей, стража! Волонцуги еретика уловленного нами! Отступите от книг с еросью! Теперь им одна дорога на костер! На костер! Не смеете палить святое слово! Вы тягнете в пламенне своего Бога, а свету, дух разумности, те правда! Ці мало кари мне было у короне, сюди прийшов я на вящунний поклич правдивості, а ви... Священные служители, спыните это окрутство. Я подручыўся за Францішка Скарыну сам. Перед вялікім хрысталюбым князем паклаў я залог за яго 5000 залатых. Бяру на свае руки для дазнання. Где книги мои? Прочь от их рабунок. Хочу до ног упасть у владара Руси великой. Хіба ты яшчэ не адчуў, як цябе кранула самадзяржаўная рука? Пагладзіла яшчэ. Бяры на зваротны шлях ад мяне ды з Богам. Я цябе праводжу. Ледзь уратаваўшыся ад рук фанатычных духоўнікаў, Скарына на зваротнай дарозе з Масквы не мог абмінуць родны Полацк, сваю Сахвейку, як ласкава называлі тады Сафійскі сабор. Сабор якраз на той час вырашылі перабудаваць, узвесці абарончыя вежы, байніцы. Сабраліся ўладыкі і вяльможы. Да іх і прыйшла апошняя надзея Скарыны на кнігадрукаванне. Мітрапаліт Іосиф III разам з полацкім ваяводам Янам Глібовічам, з архіепіскапамі, папамі аглядаюць унутраныя сцены і купалы сабора. За імі ўслед у суправаджэнні дзяка ідзе Скарына. Судотворение наша София, слывешь ты лепотою на увесь свет. Да у оборончым Полацку яшчэ не здабыла ты роўнай славы збройнай. А час... Наш Полацк — давние вороты Ливонии, Литвы, Заходней Руси. София, стань десницей, мышцей боской, якая ключ трымае ад ворот. Усядержитель наш, святый, крепкий, зраби твердыней дом свой, дом молитвы. Найсветлый гаспадар наш Жегемонт даў павеленне ўсім нам распачаць перабудову нашай Софіі. Няхай майстры хутчэй муруюць вежы з байніцамі. Вы ведаеце, узгневаны Христос прагнаў з сабора гандляроў, але чаму людзей пакінуў з мечам?
Меч у бойницах наших абарончы. Ён толькі дапаможа мечу веры. Але хіба ў Масковіі меч веры не гэткі, як і наш? Не праваслаўны? Чаго яны крыжуюцца крывава, не славячы адно веравызнанне? Нам трэба разгалошвацца званіц не кліч да бою, не блістанне зброі, а браталюбства. Проповедь свою вы в книгах попсавалі еретызмам. І яны для люду паспалітага. Але не церквы расчыняць для іх. Прамудрая Сахвея, я молю, ратуй мае надзеі на разумнасць зямлі айчыннай. Ты хіба не бачыш, як б'ецца пропаведь моя, каб мы ў праваслаўнай веры і ў лацінстве былі адзіным домам, бо той дом, які ў сабе раздзеліцца, не ўстоіць. Единым? Чье установление? Уніяцтва? Ёсць зерне дабрыні ў двух вызнанняў. Няўжо адзін і хлеб навекі будзем варожа разразаць? Чакай, ці не пасланы сюды ты з Вільні біскупам? Да вас прыйшоў я па ратунак свой астатні, малітве сына Полацка пад небам прамудрыя Сахвеі. Я прыйшоў да вас, уладары айчынных земляў. Магутныя ўладыкі, скарбаў веры, купляеце вы угоддзі вёскі з людам, абіцелям іх дорыце саборам, як Константин Острожкі, як Хаткевіч, як Радзівіл, і пальцаў не стае, Сангушкі, Сакалінскія, Сапегі, Глебовічы, Алелькавічы, Кішкі. Вы чалавека-богі, сотень тысяч шматлюдных мест, мястэчак, буйных замкаў, дзе цела сваё льгоціць у раскошы супольна з вамі тысячы прыдворных. Раскоша, баляванні. А на чым яны цвітуць? Хіба не на дукатах, не на свавольных куплях, дараваннях, не на дзяржанні мест чыноўных? Гляньце, іканастасы ярусамі ў золаце, у жэмчугу, каменнях дарагіх, вянцы, іконы, алтары. О, Божа! І што вам замінае праз багацце, праз гэты тлунны россып сваіх скарбаў, праз землі манастырскія прыбыткі, убачыць скарб найбольшы сёння кнігу, свяцільнік, палымнеючы якім нам толькі і магчыма ўратаваць ад цемры свае душы. Ваш свяцільнік хай трохі пачакае. Трэба скарбы на забройную Сафею, замкі, вежы. Схавай ты, кніжнік, гэты свой свяцільнік пад мантыю. Але ж пісанне кажа, запаленую свечку пад сасуд ніхто не ставіць. Ставяць на падсвечнік, каб бачылі святло, хто ў дом заходзіць. Мітрапаліт са святарамі і ваяводам кіруюць у цэнтральны прастол сабора. Францішак з Карына ўздымае рукі пад купалам. А вы пайшлі, а ўслед глухие кроки. Под куполом Сахвеи я молю, даруй, прамудрая, что я не здолел своей великой справы доконать. То немочь и моя, и не моя. И она нібы сышла з астральной прорвы, каб покарать землю мою. За что? Что, умея слугаваць, яна покорна, кормить, поить своих валадароў, дзяцей сваіх вырошчваць на чужынцаў. Ліхі і дзікі лёс. О, як я прагнуў свой люд узняць разумным асвячэннем, даць старадаўняй полацкай пагоні духоўны шчыт у руки, праўды меч, узброіць ваяра смыслёнай кнігай, празорліваю ісцінай.
Сахвея, ты бачыш нашай прышласці абрысы? Што там наперадзе? Скажы, як сыну, ваяр твой спаконвечны на кані ці пад канём? Смуга ці дым паднебны понад звіною засцяць твае вочы? Вода живая мутится отрутой? А мова, з якою Бог паслаў на свет наш люд, няўжо паганебавана? Няўжо такая цяжкая расплата за тое, што заціснуты спрадвечным, як помрач безгалоўем? Я не мог, дарэчы, сябе спраўдзіць. Ды тое, што з-пад мантыі сваёй я выняў свой свяцільнік, кнігу праўды, навуку другалюбства і пазнання, і ўзняў пакутліва над белай Руссю, хай станецца на ўсіх яе шляхах агнём жываначальным, святланосным. Прагучаў радыёспектакль «Судны дзень скарыны» паводле твора Міколы Арочкі. Выканаўцы народны артыст Беларусі Павел Дубашынскі, заслужаны артысты рэспублікі Зоя Белахвосцік, Віктор Манаеў, Леонид Улашченко, Уладзімир Мішчанчук, Сергей Журавель, артысты Юрий Аверьянов, Владимир Курган, Александр Лабуш, рэжысёр Валерый Анисенко, редактор Владимир Дзюба, гукарэжысёр Людмила Латушкіна, год запісу 1990.